Каю! Купер супраць кота. Пячэнькі. Час для пячэнек Грыні-Йол! Пячэнькі Грыні-Йол? Пячэнькі Грыні-Йол! Найсмачнейшыя пячэнькі ва ўсім сусвеце! На адной не спыніся! Прабач, кот! А, Фібі! Здароў, Куб! Колькі коробак пячэння будзеш заказваць? Пячэнькі Грыні-Йол! Спачатку заплаці! Як табе не сорамна красці заказы з майго дому? Не ў маю змену, Бібі! Ха! Фібі! Ты забыла правілы, Грыні-Йол! Заўсёды прадавай пячэнькі! Таму сёлета я стану найлепшай прадавачкай, а табе толькі крошкі падбіраць! Гэй, нельга так размаўляць з маёй крыніцай пячэнек. Асабліва, калі яна паабяцала мне стаўку 3:1. Так? Што? Нагадай, Фібі, якія там смакі ў пячэнек Грыні-Йол? Ну, ёсць так, згода! Ура! Прабач, Фібі. Думаю, Мілі прадае лепш за цябе. Таму я і перамагу ў спаборніцтве. Хочаш зрабіць стаўку? Вядома, хачу. Што я атрымаю, калі перамагу? Калі пераможаш? Я дам сваю карону прынцэсы Буцвіля. А калі пераможаш ты, як наконт аднаго спаткання з Купам? Ні за што! Тады дапамажы мне перамагчы. Гэй, не ўблытвай мяне ў свае дурныя стаўкі. Як наконт 4:1? Згода! Ёй, Куп, у гульні! Ужо чакаю нашага спаткання, Куп! Але я... О, не. Не бойся, з маёй мілатой пячэнькі разляцяцца за хвіліну. Ага. Тата, я дапамагу Мілі перамагчы ў конкурсе прадавачак пячэнек. О, як гэта па-брацку, Куб. Са стаўкай 4:1. Нам патрэбны нейкі сімвал. Які? Напэўна, проста надзенем на кагосьці касцюм. Я не сябе меў на ўвазе. О, хіба я не мілы? Так, мілы як перамога. Ага, ладно, дзеля справы не шкада. Пячэнькі. Я не пра цябе. Глядзі. Давайте прадаваць пячэнькі. Давай, спадар кот, хадзем прадаваць пячэнькі. Толькі не старой Мансан. Яна як крыптаніт для суперпечыва. Лухты не вярзі, спадарыня Мансан заўсёды купляе пячэнькі ў мяне. О, вітаю, Мілі. Спадарыня Мансан, не хочаце заказаць парачку коробак пячэння? Прабач, Мілі, я збіраю грошы на аброжак антыблок для рыкача. Ён ужо свой 6-й год носіць. Але гляньце на гэтыя касцюмы. Не на Купа, на спадара кота. О, які харошанькі. Унясі мяне ў спіс. Аброжак пакуль можа і пачакаць. Лёгка, як пячэньку згрызці. Пячэнькі Грыні-Йол! Я гавару з тымі, у каго грошы. Здароў, Куб! Лорн, Харлі, што вы там робіце? Здымаем няўлоўнага пячопчыка. На палову пячэння, на палову хлопчыка з мяккім ботанскім начыннем. Гэта будзе ў новым наборы калекцыі картак Куб за туп. Што? Покажыце. Куб супраць кота-зомбі? Ёсць. На вылет? Ёсць. Каціная атака? Няма.
Я дзеля жуек іх збіраю. Вітаю, Куб. Здаецца, гэта дом на маёй тэрыторыі. А вось і не. Памежныя дамы нічыйныя. У мяне хапае пакупнікоў, так што забірай. Я стану пераможцай і пагуляю з Кубам. З мяне досыць, я выходжу з вашай здзелкі. У мяне ёсць гонар. Мілі, не! Не плач, маленькая, я куплю ў цябе пячэнькі. Дзякуй. Мілі, гэта найлепшая стратэгія продажу. Твой плач. Мы пераможам. Я застаюся ў справе. Дзякуй. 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 Я абавязкова перамагу ў конкурсе, татусік. А Фібі застануцца толькі крошкі. Атрымліваецца выдатна, калі вы разам. Разам? Так, дакладна. Чаму пячэнькі такія цяжкія? Вось, тата, першая коробка табе. Дзякуй, цукерка. Ну, адпусці. Не магу! Яны такія смачныя! Фух, было небяспечна. Нават Грэні Ёл складана супрацьстаяць гэтым пячэнькам. Тата, можна мне пячэньку? Яны неймаверна смачныя. Куб, ты ж не можаш спыніцца пасля адной. Ніхто не зможа. Я адчыню коробку пасля таго, як ты заўтра дапаможаш Мілі з дастаўкай. Гэта будзе ўзнагарода за добрую працу. Бачыш, тата? Што? Куб, ты з'еў усе пячэнькі Грэні Ёл? Я не еў! Гэта ўсё кот! Крошкі на тваім роце кажуць пра іншае, сыне. Якія? А ніводнай пячэнькі не з'еў! Крошкі ад пячэнек Грэні Ёл! Ты пакараны, пакуль не заплаціш за ўсе з'едзеныя пячэнькі. Ды я і да 65 не заплачу! Можа, дадасі мне крыху да кішэнных грошай? Знішчыць заказаныя пячэнькі. Гэта не жарты, малады чалавек. Цяпер ты дакладна пакараны. Калі я не дастаўлю ўсе пячэнькі, то не змагу перамагчы ў конкурсе. А Фібі будзе мне ўсё жыццё нагадваць. Ну-ну, Сонейка, мы заўсёды можам проста пераехаць. Я ачышчу сваё імя і вярну кішэныя грошы. Трайны шар к вафельнаму ражку. Адкажу замарожванню. Прыём! Навошта вудачкі? Мы з табой пойдзем на кот-балку. Гэты звер з'еў усе пячэнькі і скінуў віну на мяне. І падставіў Мілі. Навошта? Каб дабрацца да мяне. Калі Мілі прайграе ў конкурсе, я пайду на спатканне з Фібі. Гэта сапраўды д'ябальскі кот. Мы зробім пастку і схопім яго на паяданні пячэнек. Але ты казаў, ён усё з'еў. Дакладна! Прынада гатовая. Цяпер чакаем. І стараемся не з'есці іх самі. Я пакладу апошнюю коробку пячэнек туды, дзе кот ніколі не знойдзе. Спадзяюся, ён не зжарэ гэту коробку, каб абвінаваціць мяне. Вафельны ражок, як абстаноўка? Вафельны ражок вяду назіранне. Аб'ект на заходным пункце. Так, я і сам бачу. Ты не падкрадвайся ты так. Кот заўважаны. Ён нас бачыў? Праверу. Яго няма. Праз цябе ён нас заўважыў. Праз мяне? Гэта ты загучна шыкаў. Што тут роб? Мілі, ты з'ела пячэнькі? Я не змагла стрымацца. Яны такія смачныя. Гэта не я, гэта не я. Ну, гэта і не ты таксама. Але галоўнае, гэта не я. Прабач, Куб.
Я несправедливо покарав тебе. А наконт тебе, Мілі, я дуже розчарований. Вітаю на моїм месцы. Сёння ты будешь сядзець у сваім пакоі. І ўсё? За тое, што жырла ўсё пячэнне? Яна маленькая дзяўчынка. Пячэнькі такія смачныя. Але яна выбачыцца за тое, што скінула віну на цябе. Так! Мілі? Як ён сказаў. Дастаткова! Так, ура! Я ведаю, што Мілі прадала больш пячэнек. Я прыйшла аддаць сваю карону ў прынцэсы. Ага, дзякую, бачымся. Фібі, чакай. Ты з'ела ўсе пячэнькі, але тата ўсё заплаціць. О, куп! Ну што, пара на спатканне. Прабач, Фібі, але куб пакараны да наступнага распараджэння. Га? Так, праўда. Я быў вельмі кепскім хлопчыкам. Ну, тады мы з Мілахай Кацяхай прабавім час з Мілі і спадаром Катом. Каціны конкурс прыгажосці! Дасі панасіць карону. Не выпрабоўваю дачу. У мяне засталася адна коробка. Хто бы пячэнькі? Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцыяліне Ваяйковым, сям'і Анфімовых, Яўгену Барановскаму, Паўлы Кацярыне Хівукам, Сергею Адзянцу, Сергею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!